Усім прывітанне, на вашых экранах новы выпуск падкаста, не зусім новага падкаста і не зусім новы выпуск. Відзік, не відзік, 57. 56 выпуск мы запісалі вясной апошні, хутка ўжо восень. Я вельмі сумую за гэтым падкастам. Але, як вы бачыце, ён крыху змяніўся і хутчэй зараз будзе больш такі інфармацыйны, а не такі жыццёвы, як ён у нас быў раней. Таму прапаную вам просто паслухаць, падзяліцца нейкімі сваімі ўражаннямі ад таго, што вы ўбачыце ў гэтым падкасце і паслухаеце, і ўвогуле падзяліцца меркаваннем, ці патрэбна яго ў такім выглядзе працягваць. Мне хочацца, каб ён існаваў. Не ведаю, як вам усім, але я хачу зноўку гаварыць пра відэагульні, тэхналогіі, крыху пра нейкія серыялы, дзяліцца з нейкімі сваімі ўражаннямі ад таго, што я пабачыў з вамі на беларускай мове, каб праект не знік, каб ён заставаўся хоць у такім выглядзе, але на прасторах беларускага Ютуба. За мікрафонам Віталь Аляхновіч, гэта 57 выпуск старога новага падкаста «Відзік, не відзік». Відзік. І з чаго прапаную пачаць у першую чаргу, гэта зразумела ж з вялікай выставы гульняў, еўрапейскай выставы Gamescom, якая прайшла ў Кёльне на гэтым тыдні. Было шмат прадстаўлена нейкіх новых трэйлераў, новых і старых гульняў. Мы пабачылі анонсы і рэлізныя даты. Шмат якіх гульняў, якія мы чакаем гэтай восенню. Я адабраў менавіта тое, што мяне ў першую чаргу цікавіць, і хачу менавіта гэтым з вамі сёння і падзяліцца. Па-першае, перад самым пачаткам асноўнай прэзентацыі Gamescom Opening Night Live, якую вёў, зразумела ж, Джеф Кілі, хто яшчэ можа яе весці, было такое разагрэвачнае шоу, дзе паказалі тыя гульні, пэўна, і анонсы, у якіх не шмат было грошай на асноўнае шоу, але дзесьці вось за паўгадзіны да старту асноўнага шоу прадэманстравалі некалькі цікавых трэйлераў, сярод якіх быў і вось гэты. Кампаніі Focus Entertainment і Saber Interactive паказалі свой амбіцыйны праект Road Kings. Сімулятар кіроўцы цяжкагрузу, які абяцае стаць адным з галоўных хітоў 2026 года. Saber і Focus, яны выпускалі раней SnowRunner, MandRunner, пэўна, чулі ці бачылі гэтыя гульні, можа нават і гулялі ў іх. Я ў свой час таксама некалькі гадзінак свайго жыцця ім прысвяціў. Гэта калі ты на цяжкагрузе едзеш праз гаўно на дарозе, розныя цяжкія умовы, і на вялікіх грузавіках яны захраснуць могуць па дарозе, і трэба нейкім чынам ад пункту А да пункту Б праехаць і давесці неабходны груз. Цяпер гэта ўсё стане больш комплексным і павялічыцца ў памерах, і дададуцца яшчэ шмат добрых дарог, як мы бачым. Гэта не проста гульня пра кіраванне 40-тонным грузавіком, гэта гісторыя кіроўцы, які пачынае з нуля і можа дарасці да сапраўднага караля дарог. Вам давядзецца не толькі весці машыну праз поўныя небяспекі амерыканскія трасы амерыканскага поўдня, але і будаваць сваю рэпутацыю, змагацца з канкурэнтамі, заключаць кантракты і нават ратаваць супольнасці ад катастрофаў, завозіць ім нейкі важны груз, каб гэтых катастрофаў пазбегнуць. Дарэчы, кажуць, што гульня рэалістычная настолькі, што калі забыцца заправіцца, прыйдзецца выклікаць віртуальнага сябра з каністрамі. А калі хто будзе рэзаць куты, то атрымае не бонус, а штраф ад паліцыі. Вось такая яна суровая дарога. Абяцаюць новы ўзровень рэалізму, дэталёвую фізіку, вага, тармазы, перадачы, шыны, а таксама дынамічнае надвор'е і стан дарог. Разнастайныя біёмы і гарады ад сонечнай Фларыды да гістарычнай саванны. У вас будзе свой кар'ерны шлях ад пачаткоўца да сапраўднага уласніка кампаніі. Будуць канкурэнты, будуць партнёры,
сустрэчы з супернікамі, саюзнікамі і карпарацыямі. Абяцаюць дадаць асінхронны мультыплеер, магчымасць стварыць уласную транспартную фірму і ўвайсці ў сусветныя рэйтынгі. Road King абяцаюць, што выйдзе ў 2026 годзе на ўсіх галоўных гульнявых платформах гэтага года. Гаворка пра PlayStation 5, Xbox Series X і S і ПК. Ужо цяпер гульню можна дадаць у віш-ліст на Steam. Таму, калі вас гэта зацікавіла, мяне зацікавіла, дабаўляйце абавязкова ў свае віш-лісты. Другое, не меней важнае і не меней цікавае і такое даволі, мякка кажучы, кантраверсійнае. Гаворка пойдзе пра новую гульню студыі Zaum. Той самай студыі, якая падарыла нам Disco Elysium. Цяпер у іх новы вялікі праект. Ролевая гульня Zero Parades. Гэта такая шпіёнская RPG з акцэнтам на гісторыю, дзе гулец выступае ў ролі змучанага агента, які павінен сабраць аскепкі сваёй сеткі і расплесці крывавую павуціну інтрыгаў. Падчас прыгодаў агент сутыкнецца з міжнароднымі банкірамі, замежнымі тэхнафашыстамі, што б гэта не значыла, допельгангерамі, параноідным тэлевядучым, чалавекам, чьё сэрца ў скрынцы і іншымі, мякка кажучы, запамінальнымі асобамі. Гульня абяцае шмат філасофіі і хаосу. Калі ў Disco Elysium вашым лепшым сябрам быў алкаголь, то ў Zero Parades, здаецца, гэта будзе параноя. Галоўная гісторыка-арыентаваная шпіёнская RPG гульня. Галоўны герой гэта нейкі аперант, таемны агент, які дзейнічае ў свеце пасля канца гісторыі, end of history, што б гэта таксама не значыла. Візуальны стыль вельмі блізкі да Disco Elysium, шмат канцэпт-арту паказалі ў гэтым трэйлеры і эскізаў, і нейкіх эскізаў, і зусім няшмат геймплею. Вось толькі ў некаторых момантах тут нам дзесьці прадэманстравалі, як штосьці дзесьці кудысьці скікае, штосьці адбываецца. Ну, да трэйлера вось гэта pre-alpha in-engine footage. То бок, вось так менавіта можа выглядаць гульня, калі яна ўсё ж такі выйдзе. Яе таксама Zero Parades можна дадаць у віш-ліст на Steam, аднак важна памятаць адную важную дэталь. Студыя Zaum перажыла сапраўдны серыял з інтрыгамі. Пасля поспеху Disco Elysium адбыліся звальненні ключавых аўтараў і стваральнікаў гульні. Былі доўгія судовыя разборкі, абвінавачванні ў махлярстве і скандалы. Яшчэ ў 21 годзе з кампаніі звольнілі ключавых аўтараў Роберта Курвіца, Александра Ростова і Хелен Хиндпере. Яны сцвярджалі, што іх выціснулі пад надуманымі прычынамі. У 22 годзе адбыўся канфлікт паміж старой творчай камандай і новым кіраўніцтвам. З'явіліся абвінавачванні ў махлярстве пры куплі акцый студыі і продажы арт-матэрыялу за сімвалічны фунт, якія пасля перапрадалі за амаль 5 мільёнаў еўра. То бок, нейкаму чалавеку за 1 фунт прадалі, за сімвалічны фунт прадалі канцэпт-арты наступнай гульні студыі Zaum, а пасля студыя выкупіла гэтыя канцэпт-арты за амаль 5 мільёнаў еўра. І такім чынам, проста лічы, перадалі грошы. З гэтых грошай затым былі набытыя акцыі кампаніі, і кампанію такім чынам, лічы, што махлярскім крыху з'явіўся новы мажарытарны у яе інвестар. Былі і супрацьлеглыя абвінавачванні, нібыта звольненыя супрацоўнікі паводзілі сябе таксічна, дыскрымінавалі калег і хацелі незаконна прадаць інтэлектуальную уласнасць. У 23 годзе частку новых спраў закрылі, але Курвіц і яго прыхільнікі працягвалі змагацца, называючы сітуацыю проста рэйдарскім захопам студыі. У 24 годзе Zaum звольніла каля чвэрці штата, у тым ліку апошніх сцэнарыстаў Disco Elysium. Атмасфера ў студыі апісвалася як эмацыйнае выгаранне і канфлікты. Былыя аўтары Disco Elysium стварылі некалькі ўласных студый: Red Info, Dark Mess, Longview, Summer Eternal. Усе яны працуюць над гульнямі духоўнымі спадкаемцамі Disco Elysium.
Сёння Zaum выглядае як кампанія, якая працягвае існаваць, але ўжо без той каманды, што зрабіла непасрэдна Disco Elysium, зрабіла легендарную, ужо нават культавую, можна сказаць, гульню. Сітуацыю ў прэсе называлі не інакш як бойкай паміж карпаратыўным інтрыганам і таксічным творцам. Супрацоўнікі знутры апісвалі ўсю гэтую сітуацыю як дыскатэку пасярод развалу Югаславіі. Што можна сказаць у заключэнні? Zero Parades пакуль не мае ніякай афіцыйнай даты выхаду, але ўжо цяпер выглядае як адна з самых чаканых RPG наступных гадоў. Ці атрымаецца ў Zaum вярнуць давер фанатаў пасля ўсіх скандалаў, пакажа час. Я ў гэтым, па праўдзе кажучы, моцна сумняюся, а пакуль можна смела дадаць яе ўжо даныя ў Steam і рыхтавацца да новай падарожжы ў свет шпіёнскіх інтрыг. Калі яны будуць, канешне ж, добрымі, будзем чакаць нейкіх першых водгукаў, а потым рабіць высновы пра тое, набываць яе ці не набываць. Увосень 2025 года выйдзе гульня Vampire the Masquerade Bloodlines 2. Гэта працяг легендарнай ролевай гульні 2004 года, якая на старце была правалам, але пазней стала сапраўднай культавай класікай. На старце яна прадалася штосьці тыражом у 100 000 асобнікаў, але была адна маленькая вялікая праблемка. Яна выйшла ў адзін дзень з Half-Life 2. Зразумела, што не вельмі можна было на штосьці такое разлічваць больше, чым 100 асобнікаў. І гэта ўсё роўна, што адкрыць сваю кебабную побач з мішленаўскім рэстаранам. Цяпер гулец зойме ролю старажытнага вампіра на вуліцах Сіэтла і атрымае магчымасць выбраць клан, здольнасці і сваю стратэгію выжывання. А ў сіквела ўжо гісторыя амаль як у Санта-Барбары. Скасаванні, пераносы, скандалы і новыя студыі. Але, як кажуць, вампіра цяжка забіць, асабліва калі гэта франшыза з арміяй фанатаў. Галоўнае, гульня выйдзе 21 кастрычніка 2025 года на ПК, PlayStation 5 і Xboxах. Мы гуляем за Фаіра, старажытнага вампіра, які праспаў 100 гадоў і прачнуўся ў сучасным Сіэтле. Гэта дае іншы вайб у параўнанні з першай часткай і адразу адкрывае доступ да нейкіх моцных здольнасцяў. У базавым выданні будзе 4 кланы, яшчэ 2 толькі ў DLC. Кожны клан дае розныя стылі гульні, ад грубай сілы да стэлсу і маніпуляцый. Агулам кошт гульні з DLC сягае $90. Гэта разлавала геймераў, але матывацыя простая. На ўсё вытворчае пекла другіх вампіраў выдаткавалі добры мех грошай, які нейкім чынам трэба адбіць. Звычайная копія гульні будзе каштаваць $60. Пэўна, прыйдзецца чакаць нейкай зніжкі. Геймплей, хуткі бой ад першай асобы з выкарыстаннем тэлекінезу, можна кідацца нейкімі прадметамі і паркура, плюс магчымасць гуляць у стэлсе. Баявая сістэма цяпер больш падобная на хуткі бітэмап з элементамі Xeno Clash і нават Сіфу. Па атмасферы гэта будзе такі зімовы Сіэтл у стылі неануару з неонам, джазам і хрыпатамі радыё-шоу. Атмасфера нагадвае сумесь такую Макса Пэйна, Batman Arkham Origins і неануарных фільмаў. Сіэтл адкрыты, але не гіганцкі, хутчэй камфортны і фактурны, з магчымасцю паркуру і перамяшчэння па-вампірску. Наратыў. Акрамя Фаіра у гісторыі важную ролю грае вампір-дэтэктыў Фабьян, чыя свядомасць апынулася ў галаве героя. Ён выступае як апавядальнік і каментатар, ствараючы бадзі-дэтэктыўную хімію паміж дзвюма вось гэтымі героямі. Часам можна будзе пагуляць і за яго ў флэшбэках. Заключна ад тых жа журналістаў, хто добра так ужо пагуляў у дэмку, можна сказаць, Bloodlines 2 выглядае больш сабранай і стыльнай, чым калі-небудзь. Гульня спалучае баявіты экшн, ролевыя выбары і інтрыгуючую гісторыю. А галоўнае, у гэты раз дата рэлізу гучыць як канчатковая. Ну, прынамсі, пакуль што. Што цікавае яшчэ на Ютубе у гэтага роліка не вельмі добрыя адзнакі. Я б нават сказаў, вельмі кантраверсійныя адзнакі, таму што, бачыце, амаль 3000, мякка кажучы, 3000, перабольшваючы, 3000 лайкаў і 2500 дызлайкаў.
гучыць не вельмі добра. Нечакана, але кампанія Wargaming абвясціла пра новую гульню World of Tanks Hit, бясплатны тактычны шутер у стылі альтэрнатыўнай рэальнасці. Гэта не проста чарговае абнаўленне класічных танкаў, а спроба зрабіць з танкавых баёў хуткі і аркадны экшн. Трэйлер пакінуў адчуванне нейкага танкавага біятлону. Гульня прапануе бітвы ў фармаце 10 на 10, дзе камандзіры кіруюць высокатэхналагічнымі танкамі з унікальнымі здольнасцямі. Сам Wargaming называе хіт смелым бачаннем франшызы, дзе танкі ўпершыню выглядаюць так, як мы маглі толькі марыць у школьных шытках на уроках фізікі. Галоўнае, як я ўжо сказаў, камандныя баі дынамічныя 10 на 10. Будуць унікальныя танкі не толькі па броне, але і па нейкім спецздольнасцям. Альтэрнатыўная рэальнасць, свежы сеттынг, які адрозніваецца ад класічных танкаў. Крос-платформа. Гуляць можна будзе на ПК, PS5, Xboxах, на Steam Deck'у, упершыню поўная крос-прагрэсія. І абяцаюць, што будзе прысутнічаць Wargaming ДНК. Не ведаю, гэта добра ці блага, захоўваецца дух класікі, але з больш высокім тэмпам і тэхналогіямі. Гульня з'явіцца на ПК, а таксама на кансолях, як я ўжо сказаў, новага пакалення, на Steam Deck'у. Гэта будзе першы адначасовы крос-платформенны рэліз Wargaming. Дату запуску пакуль не раскрываюць, але ўжо відавочна, што гульня хоча прынамсі стаць хітом. Што яшчэ з нечаканага для тых, хто не цікавіцца танкамі, Wargaming не абмежавалася адным анонсам. Побач з вось гэтым новым аркадным шутарам паказалі і глобальнае абнаўленне класічнай гульні World of Tanks, якое цяпер будзе з лічбачкай 2.0. Па словах каманды, гэта не проста чарговы патч, а вуглавы камень у будучыні франшызы. Абнаўленне выходзіць 3 верасня, ўжо зусім хутка, на ўсіх кансолях сучасных і на ПК. Новы контент, перапрацаваныя танкі і свежыя рэжымы. Усё гэта павінна вярнуць у World of Tanks як ветэранаў, так і пачаткоўцаў. Дарэчы, Wargaming абяцае перабалансаваць больш за 300 танкаў. Я, на жаль, таксама меў гульнявы досвед у танках. Праўда, апошні раз неяк так актыўна гуляў 10 гадоў 10 таму. Пазней усё радзей і радзей. Апошнім цвічком у крышку труны танкаў для мяне менавіта стаў рэбаланс, калі там змянілі ўплыў і дэбафы ад артылерыі, а таксама нешта нахімічылі з маімі любімымі лёгкімі танкамі. Пасля гэтага усялякае жаданне працягваць гуляць у мяне проста знікла. Яшчэ раз, галоўнае па WOT 2.0. Рэліз 3 верасня, новы PvE рэжым з'явіцца, Operation Boiling Point з 3 новымі танкамі 11 ўзроўню і новым полем бою. Дарэчы, будзе 16 новых машын 11 ўзроўня. У World of Tanks раней было толькі 10 ўзровень. Даўно хадзілі чуткі і размовы пра тое, што трэба дадаваць новую тэхніку, больш сучасную, але не было зразумела, як гэтую больш сучасную тэхніку пасябраваць з больш старой тэхнікай да вось гэтага 10 ўзроўню. Вось, і таксама абяцаюць, што зменіцца інтэрфейс і матчмейкінг. Больш інфарматыўны UI, хутчэйшыя чэргі на гульню і больш збалансаваныя баі. Ад гэтага ў роце робіцца смешна, калі я вось гэтыя абяцанкі агучваю, таму што з балансам заўсёды былі нейкія праблемы у World of Tanks. Таксама будзе новая карта Northscar, скандынаўскі пейзаж, якога гулецкая супольнасць нібыта чакала гадамі. У выніку выходзіць, можна сказаць, цэлы танкавы дыптых. Для аматараў класікі будзе глыбока перапрацаваная WOT 2.0, а для тых, хто хоча хуткага аркаднага драйву, будзе World of Tanks Hit. І можна сказаць, калі раней у геймера быў адзіны танкавы фронт, то цяпер іх будзе 2. Што тычыцца непасрэдна мяне, то пэўна праз цікаўнасць я зайду паспрабаваць і першае, і другое, але толькі
паспрабаваць. Не ўпэўнены, што ў мяне будзе час і досыць нерваў, каб у гэта гуляць на нейкай сталай аснове. А вось што дакладна пазбавіць мяне здаровага сна, дык гэта гранд-стратэгія Europa Universalis 5. Чуть не сказаў, амаль што не сказаў 4, таму што ў чацвёрку я нагуляў вельмі шмат. На Gamescom Paradox Interactive показала новы трэйлер гульні пра контурныя карты для ўсіх закаханых у Microsoft Excel з прасунутай графікай. Агучылі дату выхада гульні 4 лістапада гэтага года. Пачалі прымаць папярэднія заказы, $40 у СНД рэгіёне і амаль 80 у Польшчы. А таксама выкацілі сістэмныя патрабаванні. Яны выглядаюць, мякка кажучы, зашкварна высокімі. Каб паганяць анімаваных салдацікаў па контурных картах, гульцу спатрэбіцца сучасная машына. Для параўнання, іншыя праекты ад таго ж выдаўца Age of Wonders 4 і Crusaders Kings 3 запускаюцца нават на сціплых працэсарах i3 і 8 гігабайтах аператыўнай памяці. А тут патрабаванні вышэйшыя, чым у Cyberpunk 2077. Галоўнае, неабходна, каб было мінімум i7 8700K ці Ryzen 5 3600. 16 гігабайтаў аператыўнай памяці і відэакартка GTX 1060 на 6 гігабайт ці аналаг RX 580 на 8 гігабайт. Рэкамендаваныя сістэмныя патрабаванні i7 14700K ці Ryzen 7 7800X3D. На шчасце, у мяне падрэкамендаваныя якраз такі Ryzen падыходзіць. Таксама неабходныя 32 гігабайты аператыўнай памяці для падрэкамендаваныя вось гэтыя патрабаванні. І RTX 360 Ti на 8 гігабайт. То бок, да, відэапамяці гульня не вельмі патрабавальная, а вось менавіта да таго, што тычыцца працэсарнай вылічальнай магутнасці, там сапраўды яны патрэбныя. Так, крыху вось так падвінем. Для параўнання, як я ўжо казаў, Crusaders Kings 3 працуе нават на i3 і 6 гігабайтах памяці. Але ж выходзіла яна ўсё ж такі значна раней. Тут жа патрабаванні крыху нагадваюць нейкі AAA-шутер. На форумах Paradox сцвярджаюць, што параметры паказаныя для менавіта 4К і 60 фепісаў кадраў у секунду. Але пытанне, чаму мінімалка мацнейшая за тую, што у Cyberpunk 2077. Гэта пытанне застаецца пакуль што адкрытым. Як можна было бачыць па трэйлеры, там усё ж такі дабавілі шмат нейкіх анімаваных мінімальных дэталяў, то бок карта стане крыху больш насычанай, чым гэта было у папярэдняй версіі. А сябе заўважу, што гульня сапраўды да вось такіх вылічальных магутнасцяў патрабавальная, таму што сімулюе гістарычныя падзеі на працягу 500 гадоў. І там вельмі шмат пераменных, і інфармацыю трэба нейкім чынам апрацоўваць і рабіць гэта даволі шыбка. Усё ж такі гэта Microsoft Excel на максімалках пра увесь наш глобальны шарык, пра нашу зямлю. Шмат чаго даводзіцца сімуліраваць. Яшчэ з прыемнасцяў анонсаў на Gamescom такі караценькі зусім трэйлер, другое сюжэтнае дапаўненне Legacy of the Forge для Kingdom Come Deliverance 2 выйдзе ўжо 9 верасня 2025 года. У свежым відэа паказалі вяртанне Індржыха ў Кутенберг. Ён будзе у Кутнагору,
калі мы ўжо кажам Індржых, то трэба казаць і Кутнагора, а не Кутенберг. Ён будзе аднаўляць легендарную кузню, у якой некалі працаваў яго бацька Мартин. Гульцы змогуць пазнаёміцца з гісторыяй сям'і і развіць навыкі кавальскай справы героя. Можна будзе заняцца вырабам мячоў і даспехаў, а таксама выканаць спецыяльныя заданні. У дадатак уключана сістэма кастамізацыі новага дома Генры з больш чым 136 мільёнамі варыянтаў наладкі. Для сябе ад сябе ўжо адзначу яшчэ раз, што Kingdom Come Deliverance другая у гэтым годзе мой топ-1 з гульняў. Я вельмі хачу, я яе ўжо прайшоў, дзесьці мне гэта спатрабавала ці то 60, ці то 80 гадзінаў, і я хачу ў яе зноўку вярнуцца, таму што гэты свет мне вельмі спадабаўся. Кузнечнае кавальскае майстэрства у першай частцы, кавальскае майстэрства у арыгінальнай гульні без DLC, яно было даволі абмежаванае, мякка кажучы, там толькі можна было рабіць мячы. Тут нам абяцаюць, што мы ўжо зможам рабіць таксама і даспехі. Я спадзяюся, што вось гэтую сістэму кавальскую яе зробяць больш глыбокай, больш шырокай. І ўвогуле мы больш глыбока занурымся у вось гэтае сярэднявечча, даволі добра выкананае ад чэхаў і вавры. Таму чакаем, на жаль, адразу ж на старце гэтага DLC я не змагу яго пагуляць, таму што ў гэты час буду ў ад'ездзе, але дзесьці ў кастрычніку я абавязкова да гэтай гульні вярнуся. Яшчэ з цікавага і важнага, што крыху стасуецца з Kingdom Come Deliverance, я не магу сказаць, што гэта нейкая тэндэнцыя, але была на Future Game Show даволі цікавы трэйлер, адносна цікавы трэйлер быў. Зараз я паспрабую яго знайсці, вось ён. І гэты трэйлер гульні 1348 Ex-Voto. Вы зараз пабачыце першыя кадры і, пэўна, зразумееце, чаму я кажу, што гэта цікава. Яго паказалі на Future Game Show, гэта зусім яшчэ менш цікавая прэзентацыя, якая была Gamescom Open Night Live. Робяць яе італьянскія распрацоўнікі з студыі Sedela. Прэзентавалі, гэта будзе дэбютная гульня Ex-Voto 1348. Гістарычная экшн-РПГ, якая перанясе гульцоў у Італію 14 стагоддзя, калі краіна перажывала адзін з самых цёмных перыядаў у сваёй гісторыі. Год 1348 гэта час чорнай смерці, калі чума касіла ўсю Еўропу і італьянскія гарады былі поўныя хаосу і адчаю. Здаецца, што распрацоўшчыкі хочуць паказаць гэты жахлівы, але захапляльны перыяд праз прызму рэалістычнай RPG. Трэйлер даў толькі агульнае ўяўленне пра свет гульні, палаючыя гарады, жанчына-пратаганіст і сутыкненне з рознымі фракцыямі. А вось дэталяў пра геймплей пакуль што мала, як сала ў піцы. Вось, нават так. Стылістычна гульня падобная да Kingdom Come Deliverance 2, і вось гэта мяне асноўнае, што зацікавіла. Акцэнт на нейкую гістарычную дакладнасць. І таксама крыху нагадвае A Plague Tale, тую гульню пра сястру з братам і зграі пацукоў, і там таксама крыху пра, скажем так, чуму і тое, што адбываецца з гэтай чумой. Мне такі гістарычны сеттынг без магіі і эльфаў даспадобы. Спадзяюся, гульня будзе мінімум нягадкай, але вось ёсць шмат пытаннячкаў. Італьянскія распрацоўшчыкі, першая дэбютная гульня выглядае як чарговае штосьці на рухавіку Unreal Engine 5. З ім працаваць амаль ніхто добра не ўмее, аптымізаваць ніхто гульню не хоча, і калі яна нават будзе выглядаць добра, то не факт, што яна будзе гуляцца добра і што там сюжэт будзе добры. Карацей, 26 год,
у стыме на PS5 на Xboxах на пачатку 1026 можна ўжо дадаваць у свае віш-лісты. Будзем сачыць, не ўпэўнены, што гэта будзе добра, але прынамсі калі гэта будзе мінімум нягадка, то гэта ўжо будзе нейкі він для ўсіх. Вось яшчэ што было важнае і цікавае на прэзентацыях. Ой, як у мяне сонейка пачало свяціць, спадзяюся, што вам гэта не надта моцна замінае. Ну, пэўна, галоўнае, што паказалі тое, што фанаты чакалі 6 гадоў, урэшце дачакаліся. Гэта анонс, чарговы анонс ад студыі Team Cherry. Кампанія нарэшце абвясціла, што Hollow Knight Silksong выходзіць 4 верасня 25 года. Гэта доўгачаканы сіквел Hollow Knight, які я ўжо даўным-даўно гуляў і ўжо забыўся пра ўсю яго атмасферу і тое, наколькі ён цудоўны, і як я чакаў Silksong, надта шмат часу з той пары прайшло. Вось. Спачатку Silksong павінен быў быць проста DLC, потым вырашылі зрабіць гэта паўнавартасную з яго паўнавартасную гульню. Прайшло 6 гадоў з анонса Silksong. Ну і вось урэшце разработчыкі гатовыя прадэманстраваць гэтую гульню нам, дзе мы будзем ужо, зразумела ж, гуляць за Hornet. На Gamescom 2025 змаглі нават журналісты і наведвальнікі пагуляць у яе. 10 там 15 хвілін, дэмка на 15 хвілін была ўсім даступная. Што нам абяцаюць? Дарэчы, была там, здаецца, і відэапрэзентацыя, дзе там расказалі пра тое, што будзе больш за 200 ворагаў у нас, 40 босаў, нейкія новыя рэгіёны, механікі. Карацей, чаканне было доўгім, але спадзяемся, што ўсё ж такі не марным. Дарэчы, распрацоўшчык Ары Гібсон прызнаўся ў інтэрв'ю Bloomberg, што гульня не была праклятым праектам. То бок, у іх не было нейкіх кранчаў, нейкіх вялікіх значных праблемаў. Мы проста маленькая каманда, і стварэнне гульняў займае шмат часу. Ніякіх вялікіх скандалаў не было, мы проста рабілі тое, што хацелі, нешта вясёлае. Рабілі столькі часу, колькі такая гульня патрабавала. Мы дачакаліся, ўжо зусім хутка выйдзе, лічы, што тыдзень застаўся да выхаду гульні. Спадзяемся, што яна будзе добрая. Па першым водгукам кажуць, што яна цудоўная, хочацца ў гэта верыць. Выйдзе на ПК, выйдзе на ўсіх кансолях, будзе, дарэчы, у геймпасе, калі для кагосьці гэта важнае. У Hornet будуць свае асаблівыя механікі, у яе будзе шоўка замест душаў, яна будзе хутчэй лячыцца, і нейкія новыя рухавыя здольнасці ў яе таксама будуць прысутнічаць. Што важна, ну, для ўсёй супольнасці Hollow Knight, фанатаў Hollow Knight, гэта дата гучыць як сапраўдны святочны звон, таму што пасля столькі гадоў мемаў пра Silksong, усіх гэтых клоунаў у клоунскіх парыках і з клоунскімі насамі, гульня ўжо сапраўды літаральна на нашым парозе. На жаль, для мяне увесь хайп ужо, як я казаў, выветрыўся за ўсе гэтыя гады чакання. Колькі там прайшло, ну, шмат, карацей, прайшло, я ўжо 10 гады 3, таму страціў усялякую надзею, што яна выйдзе, і проста пра яе вырашыў так крыху забыцца. Але у гульні амаль 5 мільёнаў, можа нават ужо і больш, чым 5 мільёнаў даданых у віш-лісты ў стыме. Прагнозуецца вельмі добры старт для гульні. Добрай гульні, добрыя продажы. Спадзяёмся, што у Silksong ўсё будзе сапраўды добра, і гульня будзе таго вартая, каб выдаткаваць на яе яшчэ там сколькі там 60-80 гадзін, сколькі яна патрабуе для таго, каб яе прайсці. Што нельга таксама абмінуць увагай, на галоўным шоу з Джефам Кілі гэтай гульні не паказалі, наколькі я памятаю, але яе потым прадэманстравалі асобна на Future Games Show, і распрацоўшчыкі таксама далі магчымасць у яе згуляць журналістам, і ўжо журналісты падзяліліся сваімі меркаваннямі.
яны змаглі апрабаваць дэма-версію The Blood of Dawn Walker. Ролевы экшн ад студыі Rebel Wolves, якая, самае галоўнае, чым яна цікавая, яна заснавана выхадцамі з CD Projekt Red. Гульня абяцае стаць чымсьці такім унікальнай сумесю Ведзьмара і Dishonored з глыбокім вампірскім сеттынгам. Галоўны герой Коэн — гэта незвычайны нейкі вампір, а персанаж з двайной прыродай. Удзень ён можа дзейнічаць як звычайны чалавек, а ўночы раскрывае свае крывавыя здольнасці. Падобная механіка дае унікальныя магчымасці для прыняцця нейкіх рашэнняў і выканання місій. У гульцоў будзе 30 гульнявых дзён і ночаў на выратаванне блізкіх героя з палону нейкай групоўкі вампіраў. Гэта, дарэчы, не проста дэкаратыўны таймер, час сапраўды мае значэнне. Галоўнае, што вось гэтыя часовыя скачкі адбываюцца толькі ў пэўныя моманты нейкіх асноўных заданняў, так што вось нейкага такога шалёнай пагоні за часам не будзе. Можна будзе, я так спадзяюся, насалоджвацца гульнёй паступова пакрысе па расе. Вось, што тычыцца нейкіх гульнявых асаблівасцяў. Вампірскія здольнасці, вампірскія навыкі, хаджэнне па сценах, тэлепартацыя, магія крыві, вострыя паздохці і хуткія казні. Чымсьці гэта будзе сапраўды нагадваць Dishonored. Стэлс-геймплей. Уночы трэба хавацца ад мірных жыхароў і вартаўнікоў, можна перамяшчацца па дахах. Такая ўжо Assassin's Creed, ну і той же Dishonored зноўку. Вертыкальнасць, будуць доступ да адкрытых вокнаў, нейкія дадатковыя шляхі, дзякуючы гэтай вертыкальнасці і здольнасцям вампіра. То бок, спадзяюся, што гульню будзе можна праходзіць нейкім чынам нелінейна рознымі варыянтамі. Да фінальнай мэты, дарэчы, кажуць, што можна будзе дабрацца з самага пачатку, як гэта было ў Zelda The Breath of the Wild, і гэта будзе вельмі складана, бо герой на пачатку, зразумела ж, ён даволі слабы. Вось, дзякуючы вось гэтай вертыкальнасці, нелінейнасці, кожную місію можна будзе праходзіць па-рознаму, у залежнасці ад часу сутак, ад нейкіх сваіх выбараў. Абяцаюць наратыўную пясочніцу, свет поўны нейкіх схаваных падказак і таямніц для даследаванняў. Будзе інтэрактыўнасць, можна ўскрашаць мерцвякоў, каб у іх там штосьці запытацца, атрымаць адказы на свае пытанні, нейкую інфармацыю важную для праходжання. Што тычыцца стылі гульні, як я ўжо казаў, гэта штосьці паміж Ведзьмаром, RPG-элементы і штосьці падобнае на Dishonored, Immersive Sim. Як ведаеце, Immersive Sim даволі пракляты жанр апошнім часам, але спадзяюся, што ў гэтых рабят усё атрымаецца і яны не праваляцца. Дзякую, ну, не толькі з-за таго, што яны выхадцы з CD Projekt Red, што яны хутчэй за ўсё палякі, і што тут прымешак нейкі Ведзьмара ёсць, але што і гульня сапраўды будзе добрай і цікавай. Выйдзе яна ў 2026 годзе на ПК, на PS5 і на Xboxах. Так што чакаем, будзем глядзець, што з гэтага ўсяго атрымаецца цікавага. Вось. Ну а пакуль што пераходзім да наступных навінаў. Хацеў бы выказаць падзяку ўсім тым, хто ўвесь гэты час працягвае падтрымваць мяне на Патрэоне ці праз мой сайт фінансава. Дзякуючы вам я працягваю верыць у тое, што гэта справа не марная, нягледзячы на такую невялікую колькасць праглядаў, але нейкая падтрымка ёсць, магчыма, я займаюся чымсьці правільным. Вось, дзякую асабістая за падтрымку магнатам Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Аляксей Гулеў, Алесь, Аляксей, Яўген Барановскі і Венте ID, а таксама усім патронам і спонсарам. Тым часам цікавыя рэчы адбываюцца ў свеце штучнага інтэлекта, таму што, здаецца, кампаніі, якія ўкладваюць мільярды і мільярды долараў у вось гэтыя магічныя кнопачкі ў сваім ПО, у сваім софце, паспрабую штосьці зрабіць з дапамогай штучнага інтэлекта, пачынаюць падазраваць, што штосьці
ідзе не так добра, як гэта ім выдавалася. Не так добра, што штучны інтэлект прынясе нейкі дадатковы не чэлендж, але дадатковы прыбытак, стане такім моцным драйверам для іх роста. Пакуль што штучны інтэлект гэта моцны драйвер для роста менавіта NVIDIA, тых людзей, якія прадаюць гэтыя залатыя рыдлёўкі у час ліхарадкі па штучным інтэлекце. Пра што увогуле ідзе гаворка? На мінулым тыдні выйшла такая цікавая... Так, як лепш уключыць? Вось так было. Карацей, на мінулым тыдні выйшла цікавае даследаванне Масачусетскага тэхналагічнага інстытута пра тое, як кампаніі увогуле змаглі адаптаваць штучны інтэлект у сваёй працы і што, якую карысць ён ім прынёс. Трэба адзначыць, што на Уолл-стрыт усё часцей чуваць трывожныя дзынь. Пакуль што не са шкла, а вось з рынку штучнага інтэлекта у аўторак тэхналагічныя акцыі падаліся ўніз пасля таго, як вось гэтае даследаванне МІД заявіла, амаль усе ўкладанні бізнесу ў генератыўны штучны інтэлект пакуль не прыносяць нічога. Вельмі ваш шкада, спадарства, карпаратыўныя функцыянеры. Навукоўцы падлічылі, нягледзячы на 30-40 мільярдаў долараў, укладзеных у разумныя сістэмы, 95% кампаній атрымліваюць роўна 0 даходу з гэтых фішак, з гэтых разумных сістэм. З 150 кіраўнікоў і 350 супрацоўнікаў, якіх апыталі даследчыкі, толькі адзінкі прызналі рэальную карысць. Прыкладна 5% праектаў прынеслі мільёны, астатнія так і засталіся ў стадыі пілота. Гучнай прэзентацыі, але без нейкага прыбытку. Зразумела ж, такія вынікі даследавання яны прагучалі як іголка унутры паветранага шара акцыі NVIDIA, галоўнага пастаўшчыка відэакарт для навучання штучнага інтэлекта. Яны абваліліся на 3,5%. Палантир, такая даволі папулярная штучна-інтэлектуальная абаронная кампанія, патанела на 9%, а японскі гігант SoftBank, які укладвае нейкія шалёныя мільярды долараў у OpenAI, таксама атрымаў па кішэні, мінус 7%. У даследаванні МІД адзначаецца, што палова праектаў наогул канчаецца правалам, а дарагія карпаратыўныя сістэмы часта ціха хаваюць у шуфляду пасля таго, як выкацілі, і ніхто не прыдумаў, як імі эфектыўна па выніку карыстацца. Замест іх супрацоўнікі звычайна самі за ўласныя грошы карыстаюцца звычайным чатам GPT. Бывае, што ён спраўляецца лепш, чым нейкія дарагія інструменты, якія распрацоўваюцца ў іх кампаніях для нейкай унутранай працы таксама. Адным словам, інтэлект у людзей ёсць, але вось гэты штучны, але ягоная афіцыйная інтэграцыя ў бізнес пакуль што даволі моцна храмае. Сам Сэм Альтман, ён кіраўнік OpenAI, калі вы памятаеце, ён толькі поціскае плячыма, яго нядаўна спыталі пра тое, ці не падаецца вам, што на рынку зараз крыху перахайплены штучны інтэлект і існуе такая бурбалка, якая можа лопнуць. І ён адказаў: так, гэта праўда. Інвестары занадта ўзбуджаныя, хтосьці страціць фенаменальную суму грошай. І гэта на фоне таго, што нядаўна паказаны чат GPT-5 выклікаў хутчэй расчараванне. Карыстальнікі кажуць, што розніца з папярэднімі версіямі яна ёсць, але хіба што як паміж новым і мінулым смартфонам. Экран трошкі ярчэйшы, але песні ўсё адны і тыя ж. Тым часам банкі малююць розныя сцэнары. Морган Стэнлі чакае, што за 3 гады ў дата-цэнтры ўлюць ажно 3 трыльёны долараў, і ўсё гэта на крэдыт. Маўляў, шыі зэканоміць потым у будучыні кампаніям да 40% на зарплатах. Але калі МІД мае рацыю, то замест зэканомленых грошай можа атрымацца вялізны падарожнік. Падарожнік, які не працуе. Падарожнік пазыкі.
Нават мета Марка Цукерберга, што цікава, яна таксама подліла крыху вось гэтага масла ў вогнішча сумненняў. Гэта адна з самых галоўных штучна-інтэлектуальных кампаній зараз. Яна ўжо зараз перабудоўвае свой АІ аддзел, скарачае людзей, замарожвае найм у вось гэтыя аддзелы, звязаныя са штучным інтэлектам, і нібыта пераглядае свае прыярытэты. То бок, скажем так, вельмі небяспечныя сігналы пачалі паступаць ад перадавых кампаній, якія займаюцца штучным інтэлектам. Так што ёсць верагоднасць, што мы сапраўды можам набліжацца да вось гэтага памкнення попа бурбалкі штучнага інтэлекта. Пакуль што рынкі кажуць, што гэта ўсяго проста была яміна на дарозе, але ўсё часцей людзі вось прыслухоўваюцца і чакаюць, што пэўна вось ужо зараз, ужо зусім хутка штосьці павінна адбыцца, нейкі каталізатар, які прывядзе да вялікага распродажу на рынках штучнага інтэлекта, і гэта будзе азначаць, што вось гэтую пік хайпа мы ўжо прайшлі, будзе нейкі абвал, і потым некае больш лагоднае укараненне гэтых, дзе гэта патрэбна у першую чаргу, таму што зараз функцыі, звязаныя з так называным штучным інтэлектам, яны неяк зусім бязладна дадаюцца у ПЗ. Тут таксама трэба адзначыць, што OpenAI нядаўна прадставіла сваю новую мадэль штучнага інтэлекта GPT-5. Яна была павінна замацаваць лідарства кампаніі ў гонцы AI, але старт атрымаўся, мякка кажучы, няпростым. Замест захаплення шквал нараканняў, жартаў і крытычных допісаў у соцсетках. Шмат хто з карыстальнікаў скардзіцца, мадэль блытаецца ў элементарнай матэматыцы, не можа нармальна намаляваць карту Паўночнай Амерыкі, а галоўнае, гучыць халодна і бяздушна. І яшчэ ёсць абмежаванне, толькі 200 запытаў на тыдзень, і многія настальгічна ўзгадваюць старэйшыя версіі, якія кампанія ўжо спісала. То бок яны выпусцілі гэтую 5-ю версію, і ўсе астатнія зніклі з магчымасці імі карыстацца. Асталася толькі 5-я. Гэта было на старце. Сэм Альтман вымушаны быў выйсці з тлумачэннямі, ён паабяцаў сагрэць характар GPT-5, вярнуў адзін з папулярных варыянтаў мадэлі GPT-4O і дазволіў карыстальнікам самім выбіраць, які тып адказаў ім бліжэй. Маўляў, кампанія зразумела, што людзі хочуць больш індывідуальных налад. Аднак галоўная праблема не толькі настрой мадэлі, а і чыстая матэматыка вылічэнняў. На ўсіх проста бракуе рэсурсаў. OpenAI мае каля 700 мільёнаў актыўных карыстальнікаў штотыдзень, а серверныя магутнасці яны дарагія і абмежаваныя. Вось і даводзіцца балансіраваць паміж жаданнем падаць штосьці новае і магчымасцю яго абслужыць. Ад сябе заўважу, што з выхадам GPT-5 я нашмат часцей стаў сутыкацца з столяй бясплатных запытаў, таму што на 4O я не так моцна, скажам, карыстаўся гэтым штучным інтэлектам, але мне хапала менавіта бясплатнай версіі. Зараз мяне падштурхоўваюць да таго, каб я набываў гэты GPT+, таму што колькасць запытаў стала значна меншая. У гэты час канкурэнты не спяць. Anthropic са сваім клодам, а таксама іншыя кампаніі хутка адбіраюць і карыстальнікаў, і таленты, укладваюць мільярды ў даследаванні. Ці зможа GPT-5 вярнуць давер праграмістаў бізнесу, пакуль пытанне адкрытае, але выйшаў рэліз такі досыць неадназначны. Але па праўдзе кажучы, не ўсе расчараваныя. Напрыклад, кансультант Джим Марш кажа, што GPT-5 дапамог яму без памылак скласці
базу контактаў. Ён заўважае, мы дайшлі да моманту, калі кожны новы выпуск гэта ўжо не фокус з капелюша, іншымі словамі, а і цяпер хутчэй такі працоўны конік, а не нейкі чараўнік. Было смешнае на прэзентацыі гэтага чата GPT, таму што тут былі з дапамогай чата зробленыя гэтыя графікі, гэта самыя дэбільныя графікі, якія я бачу ў сваім жыцці. Яны, як вы можаце бачыць, вельмі слаба суадносяцца з тымі лічбамі, якія прысутнічаюць на экране, і той вышынёй графікаў, якія ёсць, якія суправаджаюць гэтыя лічбы. Альтман потым патлумачыў, што тыпу мы вельмі спяшаліся і таму рабілі з дапамогай штучнага інтэлекта вось гэтыя графікі. Ну, для такой кампаніі, якая нібыта на перадавой тэхналагічнай рэвалюцыі, гэта даволі дзіўна выглядае, мякка кажучы, дзіўна. Цікавы матэрыял я хацеў бы вам распавесці пра тое, пэўна вы гэта бачылі, і ўвогуле пра гэтыя ўсе сацыяльныя сеткі, гаворка зараз пойдзе, пра тое, як мяняецца, можа, не ўспрыманне нашага пакалення, тых, каму за 30 ці каля таго, а вось тых, хто зараз падрастае з гэтымі соцсеткамі вакол іх. Гаворка пойдзе пра... гаворка яшчэ не пойдзе. Гаворка пойдзе пра вялікія грошы, якія стаяць за ўсімі гэтымі кароткімі відэа ў сацыяльных сетках. Гэта матэрыял, які выйшаў на Wall Street Journal. Даволі цікавы матэрыял. І ён сканцэнтраваны на новай прафесіі, якая з'явілася, не зусім новая, гэта монтажоры у асноўным, але яны цяпер завуцца кліперамі. Таму што робяць вось гэтыя кароткія кліпы, якія прымушаюць твою увагу на іх засяродзіцца і не свайпнуць іх адразу пасля першых секундаў. Гэта тыя кароткія відэа, што зараз запаўняюць TikTok і Instagram. Яны з'яўляюцца не проста так, за імі стаіць цэлая армія з так званых кліпераў. Гэта людзі, якія выразаюць з доўгіх падкастаў, стрымінгаў, інтэрв'ю нейкія самыя яскравыя кавалкі і ператвараюць іх у хвілінныя ролікі, што літаральна потым вірусна разлятаюцца па стужках. Напрыклад, вось гэты малады амерыканец, якога завуць Кано Кеннінгем, усяго за год ператварыў гэта ў даволі прыбытковы бізнес. Ён пакінуў працу ў фінансавай сферы і цяпер кіруе камандай з 8 кліпераў. Іхняя штодзённая праца прыносіць ад 20 да 30 тысяч долараў штомесяц. Сутнасць простая. Кліперы не проста дапамагаюць стваральнікам контенту, яны фактычна заліваюць інтэрнэт сотнямі ролікаў, каб іх было цяжка абмінуць. Кампаніі, стартапы, блогеры гатовы плаціць за гэта, бо ведаюць, у соцсетках вельмі шмат галасоў, вельмі шмат тлуму, шуму, і каб цябе пачулі, трэба гучаць некалькі разоў і з розных бакоў. Часам гэта выглядае даволі правакацыйна. Напрыклад, калі для прыцягнення ўвагі кліперы спецыяльна выносяць найбольш дзіўныя ці скандальныя фрагменты, бо, як кажа той жа Канінгем, каб стаць вядомым, у інтэрнэце патрэбныя кліпы. Гэтая мода на кліпы пачалася з тыктоку, зразумела, дзе фрагменты з такіх інтэрнэт-персанажаў, як Эндрю Тейт або Містер Біст, набіралі мільёны праглядаў. Цяпер жа нават вялікія стартапы накшталт Нафінфона, яны ва ўсё гэта ўкладваюцца. Тут, на жаль, няма так відосаў. На жаль, няма. Укладваюцца ва ўсё гэта дзесяткі тысяч долараў, каб іх прадукты разляталіся вось такім чынам па соцсеткам у выглядзе кароткіх відэа з цікавым монтажом. Я зараз, магчыма, штосьці паспрабую знайсці. Вось штосьці кшталту такога. Ну, зразумела, што тут, пэўна, ўсё ж такі не так, але вось гэты такі хуткі монтаж, твар на ўвесь экран, штосьці у цябе за фонам. Я думаю, што вы гэта бачылі мільёны разоў такога кшталту монтажы. Прытым гэта
гэта яшчэ зроблена больш-менш класічна, ёсць нашмат складанейшыя монтажы, там усялякіх індыйскіх, прынамсі індыйскіх. Так, ну вось, дарэчы, можна і тут і паказаць. Так, зараз я павялічу, каб вы проста разумелі, як гэта ў прынцыпе выглядае. Так, добра. Таму пакуль што працягнем расповед. Вось. Да прыкладу, ёсць такі стартап OneX, і гуманоідны робот стаў вірусным дзякуючы вось гэтым відосам. Вось гэты робот, дарэчы, крайні злева знаходзіцца. Не без скандалу ён стаў такім вірусным. Гледачы абурыліся, калі ў адным з кліпаў яго пачалі штурхаць і біць падчас стрыму з папулярным блогерам. Але, як ні парадаксальна, пасля гэтага нават малыя дзеці абмяркоўвалі робата на сямейных абедах. То бок, галоўнае ў такім выпадку не тое, што ты паказваеш, не нейкі маральны бок таго, што ты паказваеш. Галоўнае, каб цябе абмяркоўвалі, каб ты завірусіўся, каб пра цябе гаварылі, каб пра цябе ведалі. Асаблівасць гэтага бізнесу ў тым, што кліперу не трэба мець мільёны падпісчыкаў. Алгарытм TikTok сам выкіне нейкі цікавы ролик у рэкамендацыі, і калі ён трапны, і калі ён выклікае нейкую рэакцыю. А зрабіць такі кавалак можна літаральна за хвіліну з дапамогай бясплатных онлайн-інструментаў. Усё, што трэба, гэта злавіць настрой, дадаць прывабны подпіс, напрыклад, няўжо гэты чалавек купіў самую дарагую машыну ў свеце, і гатова. Праўда, вось ці праўда гэта, ці не, ўжо другаснае. Людзі ўсё роўна паглядзяць, іх прагляды залічацца, даўжыня іх праглядаў залічыцца, каментарыі залічацца пра тое, што вы тут нам хлусіце, ні пра якую машыну ў гэтым відэа гаворкі не вядзецца, але алгарытмы гэта ўсё счытаюць як інтэракцыі, як відэа, якое трэба паказваць іншым людзям, каб яны таксама абураліся, каб яны пісалі каментары, каб быў гэты вось энгейджмент, і бясконцая валтузня ні аб чым у сацыяльных сеткаў. Атрымліваецца, што кліпінг сёння гэта адзін з самых дзейсных спосабаў прабіцца да аўдыторыі. І калі раней трэба было мець цэлы медыа-холдынг, то цяпер дастаткова ноутбука, хуткіх рук і крэатыўнага падыходу. Карацей кажучы, 21 стагоддзе зрабіла з монтажораў новых разносчыкаў славы. Я, на жаль, не ўмею ўсім гэтым займацца, не хапае ў мяне нейкай крэатыўнай вытрымкі, каб гэтым усім займацца, таму я буду далей рабіць свой YouTube гадзінамі і глядзець, што з гэтага атрымаецца. Вось, што яшчэ цікавага я хацеў бы вам расказаць. Пэўна, давайте пяройдзем да медыа раздзела нашага падкаста. Па-першае, на мінулым тыдні на Gamescom прадэманстравалі доўгачаканы тізер-трэйлер другога сезона серыяла Fallout. Amazon Prime нарэшце раскрыў дату, прынамсі, выхада гэтага новага сезона. Гэта адбудзецца... Так, чаму цікава? Вось так. Прэм'ера адбудзецца 17 снежня 2025 года. Першы трэйлер быў прэзентаваны, як я ўжо казаў, падчас Gamescom. Ён нам паказаў прыгоды ў пустыні Мохаве і горадзе Нью-Вегас. Менавіта туды нашыя героі адправяцца ў пошуках, я так разумею, бацькі вось гэтай 33-й. Я забыўся, пра што быў першы сезон. Ён, здаецца, быў гады 10-2 назад, да? Калі я не памыляюся, то гэта, пэўна, было гады 2 назад. Я увогуле не памятаю, пра што ён быў. Гэта, пэўна, не вельмі добра гаворы на карысць гэтага серыяла, але я добра памятаю, што ён мне спадабаўся. Ён быў досыць вясёлы, досыць такі гарэзлівы, з вар'інкай у галаве, і
яго было варта паглядзець. Таму спадзяюся, што другі сезон таксама не разачаруе. У другім сезоне будзе 8 эпізодаў, будуць выходзіць яны штодня па серадах, а фінал запланаваны на 4 лютага 26 года. То бок даволі доўга ён будзе выходзіць. Для кагосьці гэта прыемная навіна, для кагосьці не вельмі, таму што апошнім часам многія стрымінгавыя сервісы пераходзяць ад поўнага выпуску усіх серый адразу да тыднёвага фармату. Мне хутчэй апошнім часам сталі падабацца менавіта такі тыднёвы фармат, таму што калі штосьці сапраўды такое гучнае, хайповае, то гэта можна абмяркоўваць. Ты можаш на працягу некалькіх тыдняў гэта абмяркоўваць, кожную серыю, дзяліцца нейкімі сваімі ўражаннямі па гэтай серыі, а калі ў цябе выходзіць увесь серыял цалкам, то ён даволі быстра згарае і не ўсе знаходзяцца ў вось такім сінхранізаваным рытме прагляду гэтага серыяла. Другі сезон пачынаецца праз 15 год пасля падзей гульні Fallout New Vegas, і галоўныя персанажы накіруюцца ў гэты легендарны горад азарту ў пустыні. Таму больш мне тут дадаць асабліва няма чаго, будзем чакаць 15-га. Зразумела, што 17 снежня. Зразумела, што шмат якія фанаты менавіта арыгінальных гульняў скажуць, што тут усё накруцілі, дадалі і з тых гульняў, і з гэтых гульняў, і лор увесь сапсавалі. Ну, я невялікі фанат менавіта лору Fallout'а, сусвета новага, прынамсі сусвета ёсць пытаннішкі. Таму ён вось такі вар'яцкі, гарэзлівы. Галоўнае, што ў яго застаецца гэты настрой, які мне ў асноўным падабаецца ў гэтых гульняў. Дадам, што серыял стаў адным з 3 найбольш праглядаемых тайтлаў у гісторыі Amazon Prime, і Amazon уже замовіў 3-й сезон яшчэ да выхаду вось гэтага другога. Відаць, у кампаніі ведаюць, што добрая справа заўжды прыносіць плады, і вераць у тое, што у гульні у другога сезона Fallout'а ўсё атрымаецца і ўсё будзе добра. А вось што ўжо можна пачаць глядзець, і што я ўжо пачаў глядзець, першую серыю я паглядзеў, гэта другі сезон серыяла Peacemaker. Свежаніна для ўсіх фанатаў коміксаў і крывавага гумару. Другі сезон ужо тут, крытыкі ўжо паспелі вынесці свае першыя вердыкты. І крытыкі вельмі да яго ставяцца лагодна. Вось вам спасылачка, я зараз адкрыю Rotten Tomatoes, зараз актуалізуем інфармацыю, як там усё выглядае. Выглядае даволі добра. Як вы можете заўважыць, у нас тут 96 таматаметра і 86% папкорн-метра. Пакуль што ўсё ўсім падабаецца, але, праўда, пакуль што выйшаў толькі першы сезон. Што тычыцца рэцэнзентаў, то яны ў захапленні, менавіта крытыкаў, якія... Ну, не ўсе захапленні, зразумела ж, але вось агульны фон гучыць вельмі добра. Джон Сіна зноў у вобразе пісмейкера, і паводле шматлікіх водгукаў серыял стаў яшчэ больш жорсткім, больш насычаным эмоцыямі і нават нечакана кранальным. Па першай серыі гэта сапраўды так, і там хапае такой кранальнасці персанажа пісмейкера, яго вось гэта... То, што адбылося з ім у дзяцінстве, калі ён сваімі рукамі забіў свайго брата, калі яго бацька прымушаў 2 братоў за грошы біцца адзін з адным і прадаваў на гэта ўсё білеты, калі я не памыляюся, штось такое там было. Вось, у параўнанні з першым сезонам тут усё больш персанажна арыентавана, меней нейкіх глобальных космасных завяртух, затое больш чалавечых гісторый і сапраўднай хіміі паміж героямі. Адзначаюць, што каманда пісмейкера ўсё яшчэ вясёлая, але пад тонай гэтых жартаў больш смутку і нейкіх драматычных момантаў. Што тычыцца экшена. Крытыкі кажуць, што ён усё яшчэ мяснае, баі пастаўлены крута, крыві не пашкадавалі,
і хаця бюджэт ўсё ж таки нейкі больш скрамнейшы за фільмы Джеймса Гана, ён, дарэчы, стваральнік гэтага серыяла. Вот. Але у бойках усё яшчэ шмат нейкай творчасці і нават крыху атмасферы слэшераў, хорараў, штосьці такое. Іншымі словамі, калі вам падабалася, як у першым сезоне выбівалі зубы, то тут выб'юць ужо ўсё, што толькі магчыма, не толькі зубы. Што з гумарам? Тут меркаванні разышліся. Адны кажуць, што другі сезон яшчэ больш з'едлівы і насычаны жартамі, іншыя, што першы ўсё ж быў весялейшы. Часам смех сапраўды перакрывае ўсю драму. Уявіце сабе, герой, які можа спакойна разважаць пра сяброўства і мараль, а праз хвіліну ўжо махаць сякерай у крывавым замесе. З мінусаў адзначаюць толькі тое, што не ўсе серыі трымаюць ранейшы рытм і камусьці гумар можа падацца празмерным. Але ў агульным выпадку водгукі больш пазітыўныя, чым адмоўныя. Так што калі першы сезон вам зайшоў, другі абавязкова будзе для вас як піва ў гарачы дзень. Хоць, ведаеце, з улікам крыві, слёз і ўсіх жартаў, якія тут будуць адбывацца, можа лепш сказаць, як піва пасля таго, як пісмейкер праломіць вам галаву сваім шлемам. Вось, карацей, тут пра сусветы. Кароткая затраўка. Пісмейкер трапляе у паралельны сусвет, дзе ён таксама ёсць, але яго бацька і яго брат жывыя. І вось там атрымоўваецца, пачынаецца сапраўдная нейкая цікавая драма. Вось, прынамсі, гэта ўсё, што я хацеў расказаць вам за мінулы тыдзень. Я доўга запісваў гэты падкаст кавалачкамі, каб сабраць гэта ў штосьці такое агульнае. Аднаму рабіць гэта даволі складана. Вось, ну, пішыце свае каментары, калі ласка, што патрэбен вам такога кшталту відзік, не відзік, ці не патрэбен. Трэба працягваць яго рабіць, ці не трэба. Карацей, у мяне шмат сумневаў, буду вельмі ўдзячны, калі вы зададзіце нейкі кірунак маёй працы надалей. Вось, усім вялікі дзякую за ўвагу. Пабачымся зусім хутка. Праўда, я з'язджаю зараз дадому і, магчыма, яшчэ адзін месяц, верасень, будзе не такім насычаным маёй працай на Ютубе, як гэтага хацелася. Ва ўсялякім разе, усім вялікі дзякуй, пачуемся наступным разам, калі пачуемся. Бывайце.